вось гэтыя тры крыжы у Мачулі гэта такое знакавае культавае месца. Раней сюды прыходзілі людзі на пакрову, тут адбываліся богаслужэнні, таму што калі ў Мачулі не было капліцы. Гісторыя гэтых крыжоў вядзе нас яшчэ да Першай сусветнай вайны, калі адзін з жыхароў Мачуля паставіў, яго сыноў забралі на вайну Першую сусветную, і вось ён за ноч зрабіў драўляныя два крыжы, тут іх узвёў, таму што крыжы гэта лічыліся заўсёды лічыліся абярэгамі, яны рабіліся за одну ноч, жанчыны ткалі туды ручнікі за одну ноч, або фартушкі такія спецыяльныя шыліся, і ўзводзіліся яшчэ да ўсходу сонца. Вось так з'явіліся гэтыя два крыжы. Калі мы бачым фотаздымкі 29-го года, 30-х гадоў, то сапраўды два крыжы. І я потым думала, чаму два крыжы, калі тры фактычна стаіць заўсёды, колькі памятаюць нашы продкі. Дзядуля мой казаў, што да, тры крыжы. Потым знайшліся сведкі, якія расказалі ту гісторыю, што трэці крыж узнік падчас Вялікай Айчыннай вайны, Другой сусветнай вайны, калі ўжо адзін з сыноў вось гэтага чалавека, які ставіў першыя два крыжы, адпраўляў свайго сына на вайну ўжо на Другую сусветную і таксама за ноч зрабіў крыж, і паставіў побач з гэтымі, каб сын вярнуўся дадому жывы і здаровы. І гэта сапраўды так і адбылося. Усе трое спачатку сыны гэтага, здаецца, Гаўрыла яго звалі. Гэтага чалавека вярнуліся, а потым ужо і ўнук вярнуўся. І вось гэтыя тры крыжы, такія абярэгі стаяць дагэтуль, і людзі ідуць сюды са сваімі патрэбамі. Драўляныя крыжы былі значна вышэйшыя, але яны з цягам часу, час няўмольны, яны пачалі падаць, згнілі. І сям'я Пыталь Галіны Міхайлаўны, гэта былая моя настаўніца беларускай мовы і літаратуры, вырашыла яны тут непадалёку жывуць, вырашыла гэтыя крыжы аднавіць. І вось зрабілі такія металічныя, з такой градкай. І цяпер яны прастаяць даўжэй. І гісторыя аднавілася неяк. А потым хутка Вусел зрабіў тут сваё гнездо, што таксама я лічу сімвалічным. Таму што таксама абыдзе сядзіцца не будзе. Таму гэта месца, мабыць, сапраўды асвечана і любоўю, і чаканнем, і бацькоўскай любоўю, і вераю, і надзеяю, і спадзяваннямі. А з якімі патрэбамі сюды людзі ідуць, што нясуць? Бачыце, заўсёды людзі, я бачыла яшчэ раней, калі стаялі драўляныя крыжы, заўсёды перад святамі жанчыны некаторыя абавязкова прыносілі сюды і чаплялі ручнікі. Іншы раз гэтых ручнікоў навешана было многа. Значыць, жанчына не проста так несла сюды ручнік і не проста так яго чапляла. Значыць, яна недзе ў душы, недзе ў галаве сваёй думала нейкія думкі, чытала нейкія малітвы, можа за некага са сваіх блізкіх, са сваіх родных, каб паспрыяў Бог, каб нешта ў лёсе было добрае. А на якія святы? Звычайна заўсёды крыжы абнаўлялі гэтыя ўсе іхнія вопраткі такія, абнаўлялі перад вялікай днем, гэта перад радаўніцай. На Спаса прыбіралася, рабілася. І восенню перад пакровамі, таму што на пакрову тут людзі збіраліся і маліліся, таму што пакуль капліцы не было. Таму тут заўсёды прыбіраецца, заўсёды чыста. А у вас Покровы престольный праздник считался, да? Да, это престольный. А теперь вот эта каплица, что новая, она у гонор кого освещена? Это Покровская. Покровская. Да. Тому так и освещали, да? Да, и на Покровы и освещали, и вот все. А ранее была тут церква так само Покровская? У Мачулі не было церкви. Не было. Вот збираліся будаваць каляракі, вот там я вам показывала, недзе ў тых месцах. Збіраліся, але так яно неяк і засталося, можа вайна гэтая грымнула. Але быў такі план будаваць царкву. А куды хадзілі ў царкву Мачульцы? У Рамель хадзілі, ў Михайлаўскую царкву. А як тут... Калі была Михайлаўская закрытая ж працяглы час, то ў Вальшанах яшчэ працавала царква. То я знаю, што моя бабуля вельмі часта на вялікія святы ездзіла аж у Вальшаны ў царкву. Лаздавічы ездзілі ў царкву. А там у Альшанах яна ў гонар... Гонар Праскевы, Праскевы, да. Праскевы. Праскевы.
Ага. А як от тут стало, што пакровы престольнае Вось свята? гэтага ніхто не ведае. Не гаварылі. Пакрова і ўсё, от пакрова, у Мачулі пакрова. Мгм. А хто калі прызначыў гэтае свята прастольным святам, ніхто не ведае. Калі грохнуў Чарнобыль, да, не атрымалася так, што ну, хадзілі ж, заміралі гэта ўсё. Ну, па нейкім прычынам наша вёска выпала, все навакольныя вёскі папалі пад гэтае воблака, а наша вёска пад гэтае воблака нібыта не папала, будзем казаць так. Ну, не знаю, чаму так улады вырашылі, што нас нібыта яно мінула. Хаця праблем шмат было ў людзей, і вот мы рагаталі, я помню той час, такі быў смех сквозь слёзы, што вось Божая маці сваім пакровам, мабыць, Мачуль закрыла і не пусціла сюды чарнобыльскае воблака. Вот. Ну, хто яго ведае? Людзі ў нас хварэлі, хварэюць, хапае гэтых праблем. Ну, але будзем верыць у тое, што гэта сапраўды так было. Ну, так, з такой верай лягчэй жыць.